У ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Пан з вами. І з Духом Твоїм. Христос приходить у світ і каже: «Вось іду, каб виконати волю Твою, Божа». Гэтымі словамі Святого Пісання пачынаем святую імшу, на якую збіраемся ва ўрачыстасць звеставання Пана. 9 месяцаў перад нараджэннем Хрыста Збаўцы Архангел Габрыэль прыходзіць да Марыі і кажа: «Будь благословленая, ты выбраная, ты пачнеш і народзіш сына, якому дадзі імя Езус, Бог з намі». Гэта момант, калі пад сэрца Марыі пачало жыццё Сына Божага, які за справай Духа Святога пачаў існенне ў нашым жыцці. І ад гэтага моманту пачалося збаўленне ўсяго чалавецтва. У гэты святочны дзень будзем прасіць заступніцтва Найсвяцейшай Марыі Панны, каб так, як яна з пакорай прыняла волю Бога, каб і мы таксама вучыліся гэтай пакоры і з надзеяй і адданасцю маглі таксама згаджацца з Яго воляй і адчынялі нашы сэрцы на Божую ласку. Падчас гэтай урачыстай святой імшы адзін са святароў будзе маліцца за памерлую Міцкевіч Ядвігу ў дзень пахарон. Другі святар будзе маліцца у інтэнцыі аб дар жыцця, аб шчаслівае нараджэнні дзіцяці для маці, якія ў стане благаслаўлёным. Будзем маліцца за тых бацькоў, якія моляцца аб дар зачацця. Будзем маліцца у інтэнцыі, каб зачатае жыццё мела сапраўды жыццё ад моманту зачацця да адысця з гэтага свету ў натуральны спосаб. Таксама будзем маліцца аб тым, за тых, хто сёння і таксама падоймець абавязак і труд, ахвяру духоўнай адопцыі дзяцей, якім пагражае смерць, каб бацькі палюбілі гэтае жыццё, а імёны гэтых дзетак, якія толькі Богу вядомыя, каб, увайшоўшы ў гэты свет, атрымалі жыццё дзяцей Божых. Трэці святар моліцца у інтэнцыі, як звычайна, складковай, за тых, хто дарагі нашаму сэрцу, а хто паперадзіў нас да нябеснай айчыны. Можна прысесці, бо шмат будзе вымянёных імён і прозвішч. Будзе маліцца за памерлую Мар'ю Балтрукович, Міхала Кацінель, Уладзіміра Швабович, Леонарду Генрика Давжынкевич, за памерлых Тэресу Крунічович у 17-ю гадавіну смерці, за Францішак Геннадзій сям'і Крунічович, за памерлых сям'і Мінцюк, Шыманскіх, Яцукевич, Юшкоўскіх, Загавалка, Антанович, Дашчыцкіх, Алёна Герман, за памерлых Дэвуш Дулеп, 15-я гадавіна смерці Ян Дулеп, Ромуальд Амелія сям'і Жываткевич, Уладзімір Дзянісаў, Ядвіга Кашчыц Міхал, Павел Бернат, памерлыя сям'і Савіцкіх Ян, Зоф'я Валерый, сям'і Балінскіх, Мечыслаў Ядвіга, Эдуард у 17-ю гадавіну смерці, Леакадыя Дабрадзей, 6-я гадавіна па смерці, за ўсіх памерлых сям'і, Лілія, Александр, Амелія, Зыгмунд, Мар'ян, Эдуард, памерлая сям'і Буслович, Чеслав Тадеуш, Генеефа, Петр, сям'і Харэвіч, Елена Александр,
Гарабец Александр. Памерла сям'і Жукоўскіх, Ядвіга 6-я гадавіна смерці, Казімір Александр, Уладзімір, сям'і Гайдукевіч, Дмітрый, Станіслаў, Зофія, Ян, Тереса Жукоўская, Браніслаў, Францішка, сям'і Францкевіч, Ярослаў Генеефа, сям'і Куліцкіх. Памерла сям'і Адамовіч, Галіна, Андрей, Юрий Новогонский, Гаманович Сергей, Елена Владислав сям'і Козловских, Юлия Миежанец, Бранислав, Анастазия сям'і Савицких, Антон Михалина и памерла сям'і Козловских, памерла сям'і Танкевич, Тадеуш, Болзан Рамуальд, Леонарда Прыгодская, Евгений, Ванда, сям'і Гудебских, Антон Павловский, сям'і Жаворонковых, Андрей Степанида, Владимир, сям'і Миронских, Станислава Феликс, сям'і Абрамович, памерла сям'і Романович, Клинцевич, Ян Фелемена і за всіх памерлих сям'ї Шпеть, сям'ї Валько, Барсуль, Мончаковых, Вабіщевич, памерлая Целіція, Андрей, Максим, Ян, Мар'я, сям'ї Радзевич, Ірена, Віктор і всі памерлыя сям'ї Турлай, сям'ї Яжевич, Чаплінських, Маргарита і за душеўчысцю церпячыя за памерлых святароў, за памерлых Николай, Галена, сям'і Рабецких, Роман і Ірена, сям'і Бурачэўскіх, Вінцэнты, Мар'я, сям'і Гардзей, Іван Кірдзік, Юзефа, Францішек, Чеслаў, сям'і Яжевич, Ян Каткоўскі, Маркоўскі Баліслав, сям'і Сульжыцкіх, Яніна, 33-я гадавіна смерці, Антон Аполлонія, памерла сям'і Зайцевых, Генеефа, Николай, сям'і Кулик, Рамуальда, Константин, сям'і Мотняк, Бранислава, Елена, Анатолій, сям'ї Буткевич, за усіх памерла сям'і Стельмах, памерла сям'і Болзан, Яніна, 4-й месяц по смерти, Владислав, Виктор, Софья, Виктор, сям'ї Авгуль, Станислава, Яна, Виктор, Юзов, сям'ї Русикевич, Амелия, Павел, Станислава, сям'ї Махиных, Клаудия, Ян, сям'ї Шульжицких, Александр, Ванна, Владимир, сям'ї Цибульских, Марья, Владислав, сям'ї Синецких, Мишкель, Наталья, Александр Бурачэўскі, за всіх памерлых сям'ї, за памерлых сям'ї Качан, Соколовских, Кругляк, сям'ї Павлюкевич, Хелена, Байдан Станислав, Шукілович Зофья, сям'ї Свірских, Тереса, Казимир, Петрович Франтишек, Федорович Виктор, Островка Дмитрий, сям'ї Минко, Галина, Зенон, Станислав, Антонина, Дуда Виктор, Тереса Немиро, сям'ї Мещанович, Янина, Юзов, сям'ї Янчевских, Бронислав, Леокадия, Виктор, Эдуард, Геннадий, сям'ї Петровских, за памерлых сям'ї Туманович, сям'ї Селятыцких, Кетрис, выпрошуючи для наших памерлых вечна адпачынак у валадарстве небесным, абласку, аглядання Божага аблічча у небе. А мы на пачатку перапросім Пана Бога за нашыя правіны, каб мы маглі з чыстым сэрцам скласці найсвяцейшую ахвяру. Спавядаюся Богу Всемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу Наисвятейшую
заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне да Пана Бога нашага. Няхай змілуецца над намі Бог усемагутны і, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Amen. Panie, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłujся над нами. Chryste, zmiłuj się nad nami. Христе, zmiłujся над нами. Panie, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłujся над нами. Chwała na wyżyniach Bogu, А на землі супокой людям доброй воли. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе, дякуем Тебе для великой хвалы Твоей. Пане Боже, владару небесный, Боже, Отче всемогутный, Пане Сыне Одинородный, Иисус Христе, Пане Боже, Баранку Божий, Сыне Отца, які бяреш на себе грахи і світу, змілуйся над нами, які бяреш на себе грахи і світу, прийми молення наше, які сидиш праворучайся, змілуйся над нами. Бо тільки Ти святий, тільки Ти наш Пан, тільки Ти найвищий, Єсу Христе, z Duchem Святим Świętym у хвалі Бога Отця. Amen. Молимся. Боже наш Ojcze, Ty pożadał, kab Twój spradwieczny Syn przyjął człowiecze ciele w łonie Dziewy Maryi. Uczyni, kab usie, kto wyznaje Jego, jak saprawnego Boga i saprawnego człowieka, otrzymali udział Jego boskiej natury, jaki z Tobою żywie i wладарить у jedności Ducha Świętego, Bóg prazu się wieki wieczny. Amen. Читання книги пророка Ісаї. У тыя дні Пан прамовіў да Ахаза такімі словамі: «Прасі Пана Бога твайго, каб даў табе знак, ці глыбока ў адхлані, ці высока ў гары». Але Ахаз адказаў: «Не буду прасіць і не буду выпрабоўваць Пана». Тады сказаў Ісая: «Паслухайце ж, дом Давідаў, ці мала вам што дакучаеце людзям, дык вы яшчэ дакучаеце майму Богу? Таму Пан сам дасць вам знак. Вось дзева зачне і народзіць сына, і дасць яму імя Эмануэль, што значыць Бог з намі». Гэта Слова Божае. Dziękuję Panu Bogu. Приходжу, Божа, сповніть Твою волю. Приходжу, Божа, сповніть Твою волю. Ах, віри приношення Ти не пожадав, але Ти открив мне уши. Усе спалення і ахвяри за грех Ти не потребуєш. Тады сказав я, ось іду.
Приходжу, Божа, исполнить Твою волю. У початку книги написано про мяне, я пожадал исполнять Твою волю, и Твои законы живут у сердце моим. Я обвещал Твою справедливость на великим сходе, и не закрывал устнов своих, Ты это ведаешь, о Пане. Приходжу, Божа, исполнить Твою волю. Справедливость Твою не ховал я у сердце своим, я обвещал Твою верность и Твое избавление. Я не таил Твоей милосердности и верности перед великой громадой. Приходжу, Божа, исполнить Твою волю. Читання послання до Габреяў. Браты, немагчыма, каб кроў быкоў ды казлоў знішчала грахі. Христос прыходзіць у свет і кажа, ахвяры і прынашэння ты не захацеў, але цела падрыхтаваў мне. Усе спаленні і ахвяры за грэх не даспадобы табе. Тады я сказаў, вось іду, як напісана ў кнізе, напісана пра мяне, каб выканаць волю Тваю, Божа. Перад гэтым ён сказаў, ахвяраў і прынашэнняў і усе спаленняў і ахвяраў за грэх, якія прыносяцца паводле закону, ты не захацеў і не ўпадабаў. Пасля ён сказаў, вось іду, каб выканаць волю Тваю. Адмяняе першае, каб устанавіць другое. Паводле гэтай волі мы раз і назаўсёды асвечаныя ахвяраю цела Езуса Христа. Гэта Слово Божае. Дякуємо Пану Богу. Хвала Тобі, Володар веков. Хвала Тобі, Володар веков. Слово сталося телом и поселилось між нами, и бачили ми славу Ягонную. Хвала Тобі, Володар веков. Пан з вами. І з Духом Твоїм. Читание Святого Евангелия поводле Луки. Хвала Тобі, Пане. У той час Бог послав анёла Габріеля ў горад Галілейскі, які называўся Назарет, да дзевы, заручанай з мужам па імені Юзаф з дому Давіда, а імя дзевы Марыя. Анёл, увайшоўшы да яе, сказаў: «Вітай, поўная ласкі, Пан з табою». Яна ж збянтэжылася ад словаў ягоных і разважала, што гэта за прывітанне. І сказаў ёй анёл: «Не бойся, Марыя, бо знайшла ты ласку ў Пана, і вось зачнеш ва ўлонні сваім і народзіш сына, і дасі яму імя Езус. Ён будзе вялікі і будзе названы сынам Найвышэйшага, і дасць яму Пан Бог трон Давіда, бацькі ягонага, і валадарыць будзе над домам Якуба вечна, і валадарства яго не будзе канца». А Марыя сказала анёлу: «Як станецца гэта, калі я мужа не ведаю?» Анёл сказаў ёй у адказ: «Дух Святы сыдзе на цябе, і моц Найвышэйшага ахіне цябе. Таму і народжанае святое будзе названа Сынам Божым. Вось і Альжбета, сваячка твая, і яна зачала сына ў старасці сваёй, і ёсць ужо на 6-й месяцы тая, якую называлі бясплоднай.
бо для Бога няма нічога немагчымага. Тады Марыя сказала: «Вось я, слуга Пана, няхай мне станецца паводле Твайго слова». І адышоў ад яе анёл. Гэта слова Пана. Хвала Табе, Христе. Паслухаем пастырскі ліст канферэнцыі каталіцкіх біскупаў Беларусі на ўрачыстасць звеставання Пана. Адкрытасць на жыццё з адказным мацярынствам і бацькоўствам з'яўляецца праектам, які стварыцель упісаў у сэрцы і целы мужчын і жанчын. З'яўляецца місіяй, якую Пан давярае сужанкам і іх любові. З булы папы Францішка «Spes nos confundit». Шановныя браты ў святарстве, кансакраваныя асобы, умілаваныя ў Хрысце Пану, сёстры і браты. У чарговы раз у нашым жыцці Божы провід дазваляе нам схіліць нашыя калені і занурыцца ў таямніцу звеставання Пана. Столькі разоў у нашым жыцці мы перажывалі гэтую падзею, якая змяніла лёс чалавецтва. Аднак кожны раз мы адкрываем штосьці, што ўмацоўвае нашае хрысціянскае жыццё. Бо няшмат ёсць хрысціянскіх святаў, такіх важных для ўмацавання нашай веры, як звеставанне Пана. Чаму так? Чаму менавіта гэтая сустрэча анёла Габрыэля са сціплай дзяўчынай па імені Марыя стала такой важнай для цэлага свету? Адказ адзін. Бо гэта адна з найважнейшых падзей у гісторыі збаўлення. Яна азначае пачатак новых часоў і новага запавету паміж Богам і чалавекам. Менавіта праз звеставанне пачынаецца Божы план, кульмінацыяй якога будзе нараджэнне Езуса. Калі мы паглыбляемся ў таямніцу звеставання Пана, то заўсёды вяртаемся да таго моманту, у якім евангеліст апісвае сустрэчу Марыі з арханёлам Габрыэлем у малой вёсцы Назарэт. Гэтая сустрэча цалкам зменіць лёс чалавецтва, бо арханёл Габрыэль, які быў пасланнікам Бога, абвясціў аб хуткім нараджэнні Месіі, а Марыя прыме ў гэтым неацэнны ўдзел. Тут мы гаворым пра веру ў тое, што Езус Хрыстус прыняў чалавечае цела ва ўлонні Панны Марыі. Менавіта з гэтай прычыны звеставанне раней называлася святам Божага ўцелаўлення. Папа Францішак у буле «Spes nos confundit», якая абвяшчае звычайны юбілей 2025 года, піша, што гэта сцэна, якая выклікае найвялікшае здзіўленне і ўзрушанасць, таму што Бог, найвышэйшы, усемагутны, праз анёла вядзе дыялог. Дыялог з маладой дзяўчынай з Назарэта, просячы яе супрацоўнічаць у сваім плане збаўлення. Жанчына з малой перыферыйнай вёскі назаўсёды становіцца цэнтрам гісторыі. Ад яе адказу залежыць доля чалавецтва, якое зноў можа вярнуць усмешку і надзею, бо яго лёс апынуўся ў добрых руках. Папа Францішак звяртае ўвагу, што звеставанне Марыі было вырашальным момантам у гісторыі збаўлення чалавека, калі гэты чалавечы адказ зрабіў магчымым уцелаўленне Сына Божага. Марыя ў сваім фіят стала ўзорам поўнага даверу Богу. Сёння, калі мы ў чарговы раз адзначаем Дзень святасці жыцця, папа Францішак перад абліччам сучасных праблем заклікае нас падумаць, на што мы ўскладаем надзею і дзе шукаем сапраўднага шчасця. Нагадаем, што Дзень святасці жыцця быў устаноўлены ў касцёле як адказ на зварот святога Яна Паўла II, змешчаны ў энцыкліцы «Евангелиум Vitae», абвешчанай 30 гадоў таму, 25 сакавіка 1995 года. У ёй папа, між іншым, напісаў, што чалавек і яго жыццё паўстаюць перад намі як адзін з найвялікшых цудаў тварэння. Дзень святасці жыцця адзначаецца за 9 месяцаў да Божага нараджэння, а яго мэта – абудзіць адчувальнасць да сэнсу і каштоўнасці чалавечага жыцця на кожным яго этапе і звярнуць увагу на неабходнасць асаблівага клопату пра яго. Папа Францішак звяртае ўвагу на тое, што, на жаль, няшмат тых, хто змагаецца за абарону жыцця ў свеце, у якім з дня ў дзень вырабляецца ўсё больш узбраення, у якім штодзённа прымаюцца новыя законы супраць жыцця, у якім з кожным днём развіваецца культура адмаўлення, пазбаўлення таго, што не патрэбна, што перашкаджае. Але ж чалавечае жыццё прыгожае,
ім варта захапляцца і перадусім бараніць яго. Урэшце рэшт, чалавечае жыццё з'яўляецца праектам, які стварыцель упісаў у сэрцы і целы мужчын і жанчын, з'яўляецца місіяй, якую пан давярае сужанкам і іх любові. Сёння, адзначаючы дзень святасці жыцця, мы ўсведамляем, што служыць чалавечаму жыццю значыць служыць Богу і кожнаму жыццю, і таму, якое ва ўлонне маці, і таму, якое састарэлае, церпячае і хворае. Сёння мы жывем у такім свеце, дзе чалавечае жыццё ўсё яшчэ мала шануецца. Свет, засяроджаны на эканамічным развіцці, матэрыяльным узбагачэнні, забывае, што дасягненні чалавецтва нічога не вартыя без пашаны да чалавечага жыцця. У свеце ёсць так шмат дзяржаў, якія робяць законным права на забойства дзіцяці ва ўлонні маці, пры гэтым абараняючы законам жыццё жывёл, якія часта замяшчаюць патомства. Многія пары хоць і не хочуць мець дзяцей, аднак маюць па 2 сабакі і кошкі, кажа папа Францішак. Далей ён адзначае, што бацькоўства і мацярынства – гэта паўната жыцця чалавека, а людзі, якія замяняюць дзяцей свойскай жывёлай, праяўляюць пэўны эгаізм. Хрысціянін – гэта той, хто глядзіць на чалавечае жыццё з надзеяй. Тым больш, перажываючы юбілейны год, мы пакліканы быць пілігрымамі надзеі. Гэта значыць тымі, хто нясе надзею, а Марыя – тая, хто падтрымлівае нас у гэтым імкненні, з'яўляючыся маці надзеі. Быць пілігрымам надзеі значыць змагацца за чалавечае жыццё, асабліва тое, якое пад пагрозай, якое безабароннае і не мае шансаў без нашага ўдзелу і падтрымкі. Многія з вас ужо шмат гадоў робяць гэта, прадпрымаючы розныя ініцыятывы па ратаванні чалавечага жыцця. Многія з вас шмат гадоў моляцца за ненароджанае дзіця, якое знаходзіцца ва ўлонні маці. Мы добра ведаем акцыю пад назвай «Духоўнае ўсынаўленне». Гэта акцыя дае надзею на тое, што можа быць уратавана так шмат безабаронных чалавечых жыццяў. Сёння, перажываючы дзень святасці жыцця, мы заклікаем усіх вас, каб як пілігрымы надзеі узялі на сябе адказнасць за абарону чалавечага жыцця, якая дае надзею на лепшае заўтра. Заклікаем да гэтай малітвы найперш святароў і законных асоб. Вашае стаўленне і прыклад мабілізуюць тых, хто ўсё яшчэ сумняваецца, ці варта. Заклікаем вас, вернікаў і людзей добрай волі, далучыцца да духоўнага ўсынаўлення, што з'яўляецца формай малітвы за жыццё дзіцяці, якому пагражае небяспека пад сэрцам маці. На высілак трывалай малітвы і практык, прадпрынятых дзеля абароны жыцця дзіцяці, ад усяго сэрца ўсіх вас благаслаўляем, каталіцкія біскупы Беларусі. Цяпер паўстанем і вызнаем нашу веру. Падчас вызнання веры на словы «І ўцелавіўся з Духа Святога» усе прыкленчым. Веру ў адзінага Бога, Айца ўсемагутнага, Стварыцеля неба і зямлі, усяго бачнага і нябачнага, і ў адзінага Пана Езуса Хрыста, Сына Божага адзінароднага, Зайца народжанага, перад усімі вякамі, Бога ад Бога, святло ад святла, Бога сапраўднага ад Бога сапраўднага, народжанага нестворанага, адзінасутнага Айцу, праз якога ўсё сталася. Ён дзеля нас, людзей, і дзеля нашага збаўлення зышоў з неба і ўцелавіўся ад Духа Святога з Дзевы Марыі і стаўся чалавекам, укрыжаваны таксама за нас пры Понскім Пілаце, быў замучаны і пахаваны, і на 3-й дзень уваскрос, паводле Пісання, і ўзышоў на неба, сядзіць праваруч Айца, і зноў прыйдзе ў хвале, судзіць жывых і памерлых, і яго валадарству не будзе канца. Веру ў Духа Святога, Пана і Жыватворцу, які з Айца і Сына паходзіць, якому разам з Айцом і Сынам належыць пакланенне і хвала, які прамаўляў праз прарокаў. Веру ў адзіны святы каталіцкі апостальскі касцёл, вызнаю адзіны хрост для адпушчэння грахоў і чакаю васкрашэння памерлых і жыцця вечнага ў будучым свеце. Амен.
Узгадваючы звеставанне Найсвяцейшай Панне Марыі праз яе заступніцтва, узнясём нашыя просьбы да міласэрнага Бога, які пажадаў спаслаць нам свайго Сына. Молімся за святога Айца, каб яго апостальскае служэнне спрыяла духоўнаму адраджэнню Касцёла. Цябе просім. Молімся за ўсіх хрысціянаў, каб штораз больш пазнавалі таямніцы Езуса і дасканала выконвалі ягоную запаведь любові. Цябе просім. Молімся аб сапраўдным супакоі для ўсяго свету, каб людзі, пазбавіўшыся нянавісці, жылі ў любові і згодзе. Цябе просім. Молімся за ўсіх маці, каб з любов'ю прынялі дар новага жыцця і для хвалы Бога выхавалі сваіх дзяцей. Цябе просім. Молімся аб пашане да чалавечага жыцця ад моманту зачацця і да хвіліны натуральнай смерці, за ўсе сем'і, якія чакаюць нараджэння дзіцяці, каб іх дзеці шчасліва нарадзіліся і былі атуленыя любоўю, а таксама за тыя сем'і, якія моляцца аб дары зачацця, каб Бог выслухаў іх малітвы. Цябе просім. Молімся за наших блізкіх памерлых, за святой памяці Міцкевіч і Ядвігу у дню яе пахавання, таксама за ўсіх памерлых, якіх давяраем Божай міласэрнасцю у гэтай складковай святой імшы, каб Бог прыняў іх у сваё нябеснае валадарства. Цябе просім. Молімся за нас тут прысутных, каб праз заступніцтва Найсвяцейшай Панны Марыі мы падрыхтавалі нашае сэрцы да прыняцця Хрыста ў Еўхарыстыі. Цябе просім. Всемагутны міласэрны Божа, выслухай нашыя малітвы і ўчыні, каб мы, умацаваныя прыкладамі заступніцтвам Найсвяцейшай Панны Маці Твайго Сына, заўсёды паслухмяна выконвалі Тваю волю праз Хрыста, Пана нашага. Здраваś, Maryjo, Boga rodzica, благо мы Ciebie, święta dziewico, niech łaska Twoja zawsze nam sprzyja. Módl się za nami, zdrowaś Maryjo, niech łaska Twoja zawsze nam sprzyja. Módl się za nami, zdrowaś Maryjo. Молитесь, браты и сестры, как мою вашу ахвяру принял Бог Отец Всемогутный. Нехай Пан Бог прийме прийме ахвяру з ахвяру рук з рук Твоїх на на прославлення прославлення і і хвалу хвалу ім'я ім'я Свого, Свого, а так само на користь користь нам нам і і всьому всьому Костьолу Костьолу Святому. Святому. Всемогутный Боже, утеловление Твоего одинородного Сына стало початком Костела. Просим Тебе, прими Его дары, и учини, каб у гэтую урачыстасць Ён з радасцю удзельнічаў у эўхарыстычнай таямніцы праз Хрыста Пана нашага. Amen. Пан з вами, И с Духом Твоим у гору серцем. узносим их до Пана. Подякуем Пану Богу нашему. Годно это и справедливо. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна. Каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане Святы Ойча, усемагутны вечны Божа, праз Хрыста Пана нашага. Нябесны пасланец абвясціў Марыі, што Твой Сын, каб збавіць чалавецтва, сам народзіцца сярод людзей. Найсвяцейшая Панна з верою прыняла Тваё Слова, праз таемнічае дзеянне Духа Святога зачала Сына і з любоўю насіла Яго ў беззаганным улонні. Ён споўніў абяцанні, дадзеныя Ізраілю, і аб'явіўся народам як доўгачаканы збаўца.
Праз яго тваю веліч праслаўляюць хоры анёлаў, якія заўсёды радуюцца перад тваім абліччам. Просім, каб і нашыя галасы далучыліся да іх разам з імі усклікаючы. Святый, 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 Пан Бог усемагутны, небо и земля, полные хвалы Твоей. Хосанна на вышинях, благословленный той, кто приходит у имя Пана. Хосанна на вышинях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці. Таму просім Цябе, асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Берыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Берыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обвещаем смерть Твою, Пане Иису, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего прыйсця ў хвале. Успамінаючы смерць з мёртвых паўстанне Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой рассеяны па ўсім свеце, удасканалі яго ў любові разам з папам нашым Францішкам, біскупам нашым Владзімірам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на воскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Твоёй ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволі ім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святым Юзафам і Абраннікам, са святымі апосталамі, са святым Міхалам Арханёлам і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе, праз Сына Твайго, Езуса Хрыста. Праз Хрыста, з Хрыстом і ў Хрысце, Табе, Божа Ойча усемагутны, у еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала, праз усе векі вечныя. Амин. Просім Айца Небеснага, каб адпусціў нам грахі і захаваў нас ад злога. Ойче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штодневного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, але збав нас от злого.
Просім Тебе, Пане, збав нас ад усяго злога, дай ласкава супокою дні нашыя, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольны ад граху і захаваны ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця зваўцы нашага Езуса Христа. От Твое владарство и моц и хвала навеки. Пане Езу Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грехи наши, але на веру Костела Твоего, и будь ласкавы згодно с Твоей волей, одарить Его супокоем и едностью, яке живешь и владариш на веки вечные. Amen. Супокой Пана нехай заўсёды будзе з вами. I z duchem Twoim. Передайте ближнему знак супокою. A musimy. Baranku Boży, jaki bierzesz na siebie grzechy światu, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, jaki bierzesz na siebie grzechy światu, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, jaki bierzesz na siebie grzechy światu, a dary nas upokojem. Вось баранак Божий, вось той, хто бере на себе грехи свету, благословленная, покликаная на вечеру ягоную. Пане, я не вартий, каб ти увайшов до мене, але скажи тільки слова, і буде здоровлена душа моя. Будь же прославленный, Езу Гостый, Ты наш Откупитель, Ты наш хлеб живый. Славься, Христе, зараз и навек, хосты и сокрыты, Бога человек. Славься, Христе, зараз и навек, хосты и сокрыты, Бога человек. Будь же прославленный, Иисус, Бавца наш, як ягнё покорный, свой смертный час. Славься, Христе, зараз и навек, хосты и сокрыты, Бога человек. Славься, Христе, зараз и навек, хосты и сокрыты, Бога человек. Будь же прославленный, небесный хлеб, честь и поклонение отдаем Тебе. Славься, Христе, зараз и навек, хосты и сокрыты, Бога человек. Славься, Христе, зараз и навек, хосты и сокрыты, Бога человек. А пасля граховнага падзення
прощення. Да Марії в Назарет спяшаўся, ласки повна з ёю привітаўся. Бог з табою благословенным часе. Панна в тишині псалтир читала, з арханьолом Божим розмовляла, над святим писанням розважала. Арханьол той цнотою захопився, і з покори панни ён дивився. Ти не бойся, Богу покорися, ти знайшла у Творці ласкав много, будеш називана Маті Бога, згодна з волею Господа святого. Син твой буде Єзусом названий, на збавлення душаў людських даний. Ти прийми усьо, святая Панна. Молимся. Добрый Боже, нехай удзелу Еўхарыстычнай ахвяры умацуе ў нашых сэрцах веру ў Езуса Хрыста, які быў зачаты з Панны Марыі, каб мы заўсёды вызнавалі, што Ён сапраўдны Бог і сапраўдны чалавек, і праз моц Яго з мёртвых паўстання увайшлі ў вечную радасць, які жыве і валадарыць на векі вечныя. Амен. А зараз, калі ласка, няхай да алтара падыдуць маці у стане благаслаўлёным, якія чакаюць на нараджэнне свайго дзіцятка. Молимся. Пане Боже, Стварыцель усіх людзей, Твой Сын моцаю Духа Святога нарадзіўся з Панны Марыі, выплаціў даўні доўг першароднага граху і адкупіў чалавецтва. Прымі ласкава пакорныя малітвы сваіх слугаў, якія просяць аб шчасці патомства, якое павінна прыйсці на гэты свет. Няхай шчасліва народзяць сваё дзіця, каб увайшло да супольнасці Тваіх вернікаў і праз святыя паводзіны заслужылі вечнае жыццё. Праз Хрыста Пана нашага. Амен. Няхай вас благаславіць Бог усемагутны, Айцец і Сын і Дух Святы. Амен. Сёння мы маліліся аб святасць жыцця, аб даразачацця і асабліва у абароне жыцця ад моманту зачацця да натуральнай смерці, але некаторым дзеткам загражае смерць праз грэх аборта. Сёння дзень, калі можна ўзяць міласэрную ахвярнасць
прыняць духоўную адопцыю дзіцяці ненароджанага, якому пагражае аборт. І таму, хто гатовы падняць гэтую ахвярны абавязак, а гэта значыць штодзённа маліцца ў інтэнцыі дзіцяці, імя якое знае толькі наш Бог Айцец Нябесны, і штодзённа памаліцца ў гэтай інтэнцыі дзесятак ружаніца. Хто хоча і можа, калі ласка, падыдзіце сюды бліжэй алтара, возьміце гэтыя малітвы. Некаторыя, можа, і ведаюць на памяць, ужо не адзін год падаймаўся гэтай ахвяры, але падыдзіце, калі ласка, хто хоча, узяць гэтую малітву. Калі ласка. Зараз у гэты дзень прымем гэты абавязак, гэту ахвярнасць малітвай за дзіцятка ненароджанае. Найсвяцейшая Панна Багародзіца Марыя, усе анёлы і святыя, ідучы за жаданнем несці дапамогу ў справе абароны ненароджаных, моцна пастанаўляю і абяцаю, што з дня урачыстасці звяставання Найсвяцейшай Панны Марыі у касцёле святога Міхала Арханёла духоўна усынаўляю адно дзіця, імя якога ведае толькі Бог, каб на працягу 9 месяцаў кожны дзень маліцца аб уратаванні яго жыцця, а таксама аб справядлівым і добрым жыцці пасля нараджэння. Гэтымі малітвамі будуць адна таямніца ружаньца, мае добрыя ўчынкі, малітва, якую прачытаю сёння першы раз. І ўжо потым гэтая малітва, якая далей убачыце на гэтым абразку, і дзесятак ружаньцаў ужо адмовіце, чы тут, чы ў хатцы. А зараз на гэты урачысты вечар прыміце Божае благаславенства. Пан з вамі и с Духом Твоим. Нехай вас благословить Бог Всемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Amen. Идите в спокое Христуса. Дякуем Пану Богу. Ангел Паński zwiastował Pannie Maryi i poczęła z Ducha Świętego. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Oto ja, służebnica Pańska, że mi się stanie według słowa Twego. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan
się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. A słowo ciałem się stało i mieszkało między nami. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz godzinę śmierci naszej. Amen. Wieczne odpocznienie racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niech im świeci wiecznie. Wieczne odpocznienie racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niech im świeci wiecznie. Wieczne odpocznienie racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niech im świeci. Amen. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Niechaj będzie pochwalony przenajświętszy sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa.